Наш спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Божа наш, слава Табе, Уладару Нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны, усё напаўняеш. Скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі, пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы нашы. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святая Тройца, жалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы. Святы, наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу. Прыйдзіце, паклонімся, прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся, прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Выслухай, Госпадзе, справядлівую справу маю, пачуй мой кліч, прыхілі вуха да мальбы маёй, з вуснаў некрывадушных. Ад Цябе хай выйдзе суд мой, бо вочы Твае бачаць справядлівае. Калі ўведаеш сэрца маё, наведаеш мяне ўночы і выпрабуеш агнём, не знойдзеш у мяне праведнасці. Вусны мае не зграшылі людскім звычаем, паводле слоў Тваіх я збярог шлях закону. Ступні мае трымаліся моцна сцежак Тваіх, ногі мае не пахіснуліся. Клічу Цябе, Божа, Ты ж выслухай мяне, нахілі вуха Тваё да мяне, пачуй словы мае. Пакажы мне Тваю дзівосную міласэрнасць, бо Ты ратуеш тых, што прыбягаюць пад апеку рук Тваіх. Сцеражы мяне, як зрэнку вока, схавай мяне ў ценю крылаў Тваіх ад грэшнікаў, якія насядаюць на мяне. Ворагі лютыя акружылі мяне, зачынілі сваё атлусцелае сэрца, вуснамі сваімі горда гавораць. Вось яны на кожным кроку мяне абступаюць, цікуюць, каб толькі мяне кінуць вобзем. Падобныя да льва, што дыхае на здабычу, да львяняці, што крыецца ў пячоры. Устань, Госпадзе, дарогу ім загарадзі і павалі іх мячом Тваім. Вызвалі ад грэшнікаў душу маю, і рукою Тваёю, Госпадзе, ад людзей, лёс якіх дачаснае жыццё, і жывот якіх напаўняеш Тваімі дастаткамі. Чые сыны заўсёды сытыя, і рэшткі пакідаюць немаўлятам. А я ў праведнасці пабачу твар Твой, і, прачнуўшыся, наталюся бачаннем Цябе. Да Цябе, Госпадзе, узношу душу маю, Божа мой, на Цябе спадзяюся, не дай мне зазнаць сораму. Хай не смяюцца нада мною ворагі мае, бо ўсе, што спадзяюцца на Цябе, не пасаромеюцца. Пасаромленыя будуць тыя, што ломяць веру без прычыны. Пакажы мне шлях Твой, Госпадзе, навучы мяне сцежак Тваіх. Кіруй мною праўдзе Тваёй і навучы мяне, бо Ты Бог і Збавіцель мой, на Цябе заўсёды спадзяюся. Успомні міласэрнасць Тваю, Госпадзе, міласэрнасць, што трывае вечна. Не ўспомні грахоў маёй маладосці і правінаў маіх, але згадай у міласэрнасці Тваёй мяне дзеля дабраты Тваёй, Госпадзе. Гасподзь добры і справядлівы, і Ён навучае грэшнікаў шляхоў сваіх, у справядлівасці кіруе пакорнымі, настаўляе іх на праўду. Усе сцежкі Гасподнія, ласка і праведнасць для тых, што берагуць Яго прыказанні і запаветы. Дзеля імя Твайго, Госпадзе, адпусці грэх мой, бо ён вялікі. Хто той чалавек, што баіцца Госпада? Ён пакажа яму, якую выбраць дарогу, сам ён зазнае шчасця, нашчадкі яго будуць мець у спадчыну зямлю. Гасподзь спагадлівы для тых, што яго баяцца, і дае пазнаць ім свой запавет. Вочы мае заўсёды звернутыя да Госпада, і Ён сам вырве з сецяў ногі мае. Глянь на мяне і змілуйся нада мною, бо я самотны і няшчасны. Сунімі журбу сэрца майго, выведзі мяне з маёй цеснаты. Глянь на маю бяду і цяжкасці, і адпусці ўсе правіны мае. Глянь на безліч ворагаў маіх, што нянавісцю лютаю ненавідзяць мяне. Сцеражы мяне і вызвалі мяне, каб мне, прыбегшы да Цябе, не зазнаць сораму. Хай праведнасць і бязвіннасць будуць мне абаронаю, бо на Цябе, Госпадзе, спадзяюся. Вызваль, Госпадзе, Ізраіля ад усіх бедаў яго. Змілуйся нада мною, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці і паводле мноства дабротаў Тваіх адымі беззаконне маё, асабліва абмый мяне з віны маёй і ад грахоў маіх ачысці мяне, бо беззаконне маё я знаю, і грэх мой заўжды перада мною. Табе адзінаму я зграшыў, і зло перад Табою учыніў. Ты ж справядлівы ў Тваім прыгаворы і правы ў судзе Тваім. Вось я быў зачаты ў беззаконні, у граху нарадзіла мяне мая маці, але Ты, які любіш шчырасць сэрца, паказаў мне глыбіню і тайны мудрасці Тваёй. Акрапі мяне гісопам, і буду чысты, абмый мяне, і стану бялейшым за снег. Дай мне пачуць голас радасці і вяселля, хай узрадуюцца упакораныя косці, адвярні твар Твой ад маіх бясчынстваў і ачысці мяне ад усіх грахоў маіх. Сэрца чыстае ствары ва мне, Божа, і дух правы абнаві ўнутры маім. Не адкінь мяне ад Твайго аблічча, і Духа Твайго Святога не адымі ад мяне. Вярні мне радасць Твайго збаўлення і умацуй ва мне дух ахвярнасці. Буду навучаць грэшнікаў сцежкам Тваім, і грэшнікі зноў вернуцца да Цябе. Вызвалі мяне ад крыві пралітай, Божа майго збаўлення, хай язык мой у радасці славіць Тваю справядлівасць. Адчыні мае вусны, Госпадзе, і вусны мае пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Калі б Ты захацеў ахвяры, я даў бы яе. На целапаленне, аднак, Ты не глядзіш прыхільна. Ахвяра Богу, дух скрушлівы, з сэрцам пакорным і поўным скрухі, Ты, Божа, не пагардзіш. Пакажы, Госпадзе, з ласкі Тваёй спагаду Сыёну, хай муры Іерусаліма будуць зноў узнесеныя. Тады глянеш прыхільна на правыя ахвяры, дары целапаленні, тады ўскрадуць цялят на Твой ахвярнік. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ты знішчыў крыжом сваім смерць, адчыніў разбойніку рай, міраносіцам плач на радасць перамяніў, і апосталам загадаў прапаведаваць, што Ты ўваскрос, Хрысце Божа, даруючы свету багацця Твайго змілавання. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Багародзіца, Ты сапраўдная вінаградная лаза, што ўзрасціла нам плод жыцця. Просім Цябе, Уладарка, разам са святымі апосталамі, маліся за збаўленне душаў нашых. Госпад Бог благаславёны, благаславёны Госпад з дня ў дзень, памагае нам Бог збаўлення нашага, Бог наш, Бог, які збаўляе. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Усесвятая Тройца, зжалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару даруй бясчынствы нашы, святы наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амін. Праваднік мудрых, Падаўца розуму, неразумных настаўнік і бедных апякун. Умацуй і настаў на розум сэрца маё, Уладару, дай мне слова, айцовае слова, бо не магу стрымаць вуснаў маіх, каб не клікаць. Жалься нада мною, міласэрны, бо гіну. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Доўгацярплівы, шматміласэрны, усеспагадлівы Хрысце Божа, што ўвесь час і ў кожную хвіліну на небе і на зямлі прымаеш хвалу і пакланенне, любіш праведнікаў і мілуеш грэшнікаў, і клічаш усіх да збаўлення абяцаннем дабротаў, якія чакаюць нас. Прымі, Госпадзе, і ў гэтую хвіліну нашыя малітвы, і накіруй жыццё наша да запаветаў Тваіх. Душы нашы асвяці, цела ачысці, думкі выправі, дай ясны розум. Выбаў нас ад усякага суму, жалю і злосці, ахіні нас сваімі анёламі, каб мы пад іхняю ахову і кіраўніцтвам маглі дасягнуць еднасці веры і пазнання недаступнай Тваёй славы, бо Ты благаславёны на вякі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. Імем Гасподнім благаславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, змілуйся над намі. Амін. Уладару Божа, Ойча ўсемагутны, Госпадзе, Сыне адзінародны, Святы Духу, адзінае Боства, адзіная сіла, змілуйся нада мною грэшным, і ў ведамы Табе спосаб збаў мяне, нягоднага слугу Твайго, бо Ты благаславёны на вякі вякоў. Амін. У імя Айца і Сына і Святога Духа, мілыя Богу браты і сёстры, вітаю вас у Доме Божым. Памолімся зараз у боскай літургіі разам за наш народ, за нашыя сем'і і асабліва узгадваючы, што сёння нядзеля прабачэння, зробім гэта ў сардэчным прымірэнні з нашымі бліжнімі, з кім мы ўступілі ў пэўныя роду канфлікты. Пастараемся знайсці гэтае прымірэнне, папрасіць прабачэння ў Бога за ўсе абразы, якія мы ўчынілі на працягу гэтага года у адносінах да Яго і да сваіх бліжніх. Узгадваючы ж выгнанне Адама і Евы, якое на сённяшні дзень таксама прыпадае, выгнанне з раю, узгадаем, у які спосаб мы нярэдка былі выгнаныя з нашага шчаслівага жыццёвага становішча, каб потым скітацца па свеце, жадаючы вярнуцца ў той Богам дадзены нявінны стан. Памолімся разам. Божа, ачысці нас грэшных і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас грэшных і змілуйся над намі. Без ліку зграшылі мы, Госпадзе, прабач нам. Уладару нябесны, суцяшальніку Духу праўды, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі і пасяліся ў нас і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добрай душы нашыя. Слава на вышынях Богу і на зямлі супакой, добрая воля між людзей. Слава на вышынях Богу і на зямлі супакой, добрая воля між людзей. Госпадзе, адамкні вусны нашы, і вусны нашы пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Благаслаўлёнае валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. У міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За мір, звышэнне, збаўленне душаў нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За мір на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За свяцейшага Усяленскага Архіерэя і Айца нашага Францішка, Папу Рымскага, богалюбнага епіскапа нашага Яна, пачэснага апостальскага візітатара архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За яго міласць караля Філіпа, за ўрад, належныя ўлады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою бельгійскай краіны, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоныя народы, украінскі, польскі, расійскі, літоўскі, усе народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы мірныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і ў паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё, хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы, багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё, хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хвалі, душа моя Господа, раз усю життя моє буду хвалить Господа, буду в піснях славить Бога моего, а коль буду жить, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, тепер і завсюди, і на віки віков. Амінь. А ти народний син, і слава Бога, ти несмертный, для нашего избавления захотим принять тело от Святої Богородицы и завсюди Девы Марии, и не зазнавши зміни, стався чоловіком, ти був укрижований, Христе Боже, смертю знищивши смерть, будучи одним со Святой Троицы, ровним славою Отцу і Святому Духу, збав нас. Laten we nogmaals en nogmaals in vrede de Heer bidden. Heer, ontferm. Ondersteun ons, red ons, ontferm over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Heer, ontferm. Laten wij onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God en altijd maagd Maria, en alle heiligen gedenken en onszelf en elkaar, en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Aan u, o Heer. Want gij zijt een goede en menslievende God, en u zenden wij lofprijzen toe, Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амен. У володарстве Твоим вспомни нас, Господи, счастливые убогие духом, бо их есть володарство небесное. Счастливые те, что тужат, бо яны утешатся. Счастливые тихие, бо яны отримають у спадщину землю. Щасливі ті, що мають голод і смагу справедливості, бо яны наситяться. Счастливые милосердные, бо яны зведають милость. Счастливые чистые серця, бо яны бачать Бога. Счастливые миротворцы, бо яны будут зваться сынами Божьими. Счастливые те, кого переследуют за правду, бо их есть володарство небесное. Счастливые вы, коли вас кривдять, і переслідують, і кажуть усякую неправду на вас, зеля мяне. Радуйтеся і тіштеся, бо нагорода ваша в небі великая. Мудрость, устаньте. Придите, поклонимся и припадем до Христа. Крыжам Тваім смерць, адчыніў разбойніку рай, мироносицам плач на радость переменив, и апостолам загадав проповедовать, что Ты воскрес, Христе Боже, даруючи свету багацце Твайго змілавання. Святы Божа, які спачываеш сярод святых, якога тройчы святымі галасамі хваляць серафімы, славяць херувімы. Проводник мудрых, подавца разуму, неразумных наставник и бедных опекун, умацуй и настав на розум сердца моего владару, дай мне слово Отцовое слово, бо не могу стримать в устах моих, как не кликать. Жалься надо мною, милосердный Богину. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Смерть не мае больш улады над людзьмі, бо Хрыстос, зышоўшы ўніз, знішчыў ейную моц. Пекла, звязанае путамі, і прарокі ў радасці абвяшчаюць тым, хто памёр у веры, што з'явіўся Збаўца, і кажуць: выйдзіце, верныя, на ўваскрасенне, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Апякунка хрысціян, гвязда горная, хадайніца да Творца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва, пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Бо Ты святы, Божа наш, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму Духу. Мудрасць. Прокимен. Помолитесь и отдайте хвалу Господу Богу нашему. Помолитесь и отдайте хвалу Господу Богу нашему. Бог вядомы ў Юдэі, у Ізраілі вялікае імя Яго. Помолитесь и отдайте Чистейше отдайте хвалу. Госпаду Богу нашаму. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Слухайма уважліва. Браты, ведайце гэты час, што ўжо пара ад сну паўстаць, бо цяпер збаўленне бліжэй да нас, чым калі мы ўверылі. Ноч мінула, а дзень наблізіўся. Дык адкінем учынкі цемры і адзенемся ў зброю святла. Будзем жыць прыстойна, як удзень, ні ў абжорстве і п'янствах, ні ў распусце і нячыстасці, ні ў звадцы да зайздрасці, але адзеньцеся ў Госпада Ісуса Хрыста, ды не апякуйцеся над целам дзеля пажадлівасці. Слабога ў веры прымайце без спрэчак праз погляды, бо адзін верыць, што можна есці ўсё, а слабы есць гародніну. Той, хто есць, хай не грэбуе тым, які не есць, і той, хто не есць, хай не асуждае таго, хто есць, бо Бог яго прыняў. Хто ж ты такі, што судзіш чужога паслугача? Перад сваім валадаром ён стаіць ці падае, і будзе стаяць, бо яго Гасподзь мае моц паставіць яго. Мір табе, чытальнік. І твайму духу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Добра ёсць славіць Госпада і пець хвалу імю Твайму, Усявышні. Алілуя, алілуя, алілуя. Абвяшчаць раніцай міласэрнасць Тваю і праўду Тваю ўночы. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце. Будзем слухаць святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. Сказаў Гасподзь вучням сваім: Калі вы будзеце прабачаць людзям правіны іх, дык прабачыць і вам Айцец ваш Нябесны. А як не будзеце дараваць людзям іхніх правінаў, дык і Айцец ваш не даруе вам правінаў вашых. І калі посціце, не будзьце заняпалыя і панурыя, як крывадушнікі, бо яны памрочваюць абліччы свае, каб паказаць сябе людзям постнікамі. Праўду кажу вам, што яны атрымліваюць узнагароду сваю. А ты, калі посціш, Намасці галаву тваю і памый твар твой, каб явіцца постнікам не перад людзьмі, а перад Айцом тваім, які ў тайнасці. І Айцец твой, які бачыць у тайнасці, аддасць табе наяве. Не збірайце сабе скарбаў на зямлі, дзе моль і іржа нішчаць, і дзе злодзеі падкопваюцца і крадуць. А збірайце сабе скарбы на небе, дзе ні моль, ні іржа не знішчаюць і дзе злодзеі не падкопваюцца і не крадуць. Бо дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Мілыя Богу браты і сёстры, сёння нядзеля прабачэння, нядзеля ўспаміну выгнання Адама і Евы з раю і апошні дзень перад пачаткам вялікага збаўчага посту. Можам з радасцю сказаць: дажылі. Калі мы гаворым пра пост, то адразу ў нас перад вачамі вынікае два асноўных нейкіх пастулаты, тры параграфы асаблівага спосабу жыцця. Пост — гэта устрыманне ад ежы, устрыманне ад піцця і больш працяглае няспанне. У наш час, калі мы гаворым пра пост, ён вельмі робіцца непапулярным і у грамадстве, у якім мы жывем з вамі і з'яўляемся часткай гэтага грамадства. Ужо ў ўсіх на вуснах, што гэта грамадства спажывецкае, грамадства спажывецтва. Увогуле пост з'яўляецца рэччу непапулярнай, бо чым жыве грамадзянін спажывецкай супольнасці? Тым, што ён мае патрэбы і адразу гэтыя патрэбы намагаецца задаволіць. І ў гэтым грамадстве, у якім мы з вамі жывем, у цэлым, калі ты маеш грошы, ты можаш гэта рэалізаваць. Усе хаценні твае, усе жаданні твае гэтае грамадства табе рэалізуе. І вось царква сёння кажа, што ты мусіш ад гэтага устрымацца. Ці не прымітыўна гэта? Ці не з'яўляецца гэтым нейкім спосабам, у нейкі спосаб сярэднявечным перажыткам, да якога царква заклікае, калі мы маем удоваль і ежы, і пітва, і не мусім рана уставаць дзеля таго, каб запрацаваць сабе на кавалак хлеба? Але пост заўсёды з'яўляўся патрэбаю людзей нават заможных і людзей, якія заўсёды жылі ў дастатку, бо пост з'яўляецца перадусім фундаментальным практыкаваннем самаавалодання. Авалодання сваімі прымітыўнымі першапачатковымі патрэбамі. Калі чалавек хоча есці, калі чалавек хоча піць, альбо стаміўся і хоча спаць, гэта прыродныя патрэбы. Гэта натуральна. Чаму чалавек заклікаецца ў гэты момант ісці супраць ягонай прыроды? Таму што чалавек развучыўся насамрэч задавольваць патрэбу ў меру. Калі мы ямо, мы схільныя аб'ядацца. Калі п'ямо, схільныя упівацца. І калі леглі спаць, мы схільныя ляжаць як мага даўжэй. І вось таму царква усталёўвае нам такі экзамен для самых сябе. Бо пост не з'яўляецца нечым, што царква нашая, каталіцкая царква, што навязвае чалавеку пад прымусам. Пост гэта ёсць добравольным уступленнем у асаблівы перыяд, дзе ты робіш сам для сябе пэўнага роду экзамен, каб адкрыць перадусім сам сябе. Мы ўсе сведкі, што ў посце вельмі часта выходзяць наверх разныя негатыўныя эмоцыі. Што людзі ў пост вельмі часта робяцца больш раздражнёнымі у параўнанні з іншымі перыядамі свайго жыцця. Робяцца нейкімі неўпарадкаванымі і ўвесь час думаюць пра ежу. Але у гэты момант і адбываецца гэты экзамен, пра які я кажу. Экзамен, які накіраваны на тое, каб чалавек авалодаў самым сабою, пазнаёміўшыся з гэтым нутраным сваім светам, які ўвесь час он хавае ад іншых людзей і хавае ад самога сябе. Ісус кажа: калі ты молішся, то маліся адзін. Зайдзі ў пакой, зачыні дзверы і памаліся ў тайне. І Бог, бачачы тайнае, аддасць табе яўна. Цяпер мы чуем, калі ты посціш, он кажа, то таксама ты не рабі, як іншыя людзі, якія паказваюць усім, што яны посцяць. Але памый аблічча тваё, намаж пахучымі алейкамі валасы твае і аб'явіся Богу постнікам, а не людзям. Две праблемы ў духоўных людзей, людзей, якія становяцца на дарогу ачышчэння. Спачатку чалавек прагне сапраўды атрымаць ад Бога вызваленне, падтрымку, суцяшэнне, а потым чалавек пачынае адчуваць сябе ўжо дасягнуўшым нечага ў духоўніцкім жыцці і схільны да таго, каб і малітву сваю, і пост свой паказаць іншым людзям. І гэта таксама ёсць выпрабаваннем для гэтага вялікага посту, які надыходзіць для кожнага з нас. Бо мы будзем сканцэнтраваныя і пакліканыя царквою канцэнтравацца перадусім у таямніцы, не паказваючы людзям, як доўга ты молішся, не паказваючы людзям, як шмат ты посцішся, не паказваючы людзям, а разумеючы, што гэта вельмі неабходна перадусім, каб адкрыць для сябе таямніцу малітвы і таямніцу посту. Для чаго патрэбна малітва і для чаго патрэбен пост? Перадусім, хоць яны скіраваныя да самога чалавека, да нутра яго, бо Бог кажа, што маліся ў тайне, і будзе табе яўна, пасціся ў тайне, і будзе табе яўна. Але з другога боку малітва, яна скіраваная да Бога. І яна паказвае тое, што чалавек прагне камунікацыі з Богам, прагне адносін з Богам. Пост накіраваны на тое, каб адкрыць чалавеку самога сябе і зноў жа адкрыць другі бок посту, якім з'яўляецца міласціна. Міласціну, якую пакліканы чалавеку асаблівы большы спосаб даваць іншым людзям, якія ў патрэбе. І ў гэтым адкрываецца пост як неабходнасць і патрэба аднаўлення адносін з іншымі людзьмі. Гэта патрэба, якая неабходна чалавеку для збаўлення. Але пачынаецца пост з прымірэння, мілыя Богу браты і сёстры. Пачынаецца ён з таго, што чалавек прабачае тым, хто пакрыўдзіў яго, каб атрымаць прабачэнне. Чалавек намагаецца выпрасіць у іншых людзей тое, што не дае яму спакоя, дараванне ягоных правінаў. І як я ўжо неаднойчы казаў, што насамрэч дараванне не залежыць ад таго, просіш ты прабачэння ці не просіш прабачэння. Таму што дараванне залежыць толькі ад таго, хто даруе. І яно ўплывае перадусім на таго, хто даруе. Дараванне, якое Бог даруе чалавеку, прабачэнне, якое Бог дае кожнаму з нас, яно паходзіла выключна ад добрай волі Бога. Пісанне гаворыць, калі вы былі яшчэ грэшнікамі, Бог паслаў Сына Свайго Адзінароднага, каб выкупіць вас. Калі вы былі яшчэ грэшнікамі, калі яшчэ не было дастаткова раскаяння і не было нейкіх пладоў пакаяння, тады Ён паслаў, таму што Ён любіць вас і жадае вам выкуплення. Ён паслаў, каб падбадзёрыць нас на гэтым шляху жыццёвым і даць нам магчымасць адчуць радасць зносін са сваім Айцом Нябесным. Ежа не набліжае нас да Бога. І ўстрыманасць таксама не аддальвае. Мы чулі сёння у пасланні святого апостала Паўла вельмі важныя словы, якія таксама тычацца посту. Хто есць, не асуджай таго, хто не есць, а хто не есць, не асуджай таго, хто есць, бо Господ выбраў яго. Господ выбраў усіх людзей да адкуплення, і правых, і левых, і зялёных, і чорных, і чырвоных, і чорных. Усіх людзей ён выбраў для таго, каб яны атрымалі адкупленне. Усе рознымі шляхамі ідуць праз розны жыццёвы досвед і маюць розны баласт сваіх грахоў і правінаў перад Богам. І мы пакліканыя быць перадусім суддзямі самых сябе, таму што толькі мы і Бог ведае, які баласт мы нясем на плячах, хоць гэты баласт вельмі часта схаваны ад аблічча, ад вачэй іншых людзей. Але ён не схаваны перад Богам. Таму ён і кажа, што калі вы не будзеце прабачаць людзям правінаў іхніх, то і Айцец ваш не прабачыць вам. Гэта кажа Айцец Нябесны. Гэта кажа не чалавек. Гэта кажа Бог, стымулюючы нас у такі надзвычайны спосаб, але вельмі зразумелы, каб мы парупіліся аб тым, каб дараваць іншым людзям, незалежна ад таго, просяць яны ў нас прабачэння ці не. Таму што ад гэтага залежыць нашае прабачэнне ад Бога. Мілыя Богу браты і сёстры, сёння ў гэтую нядзелю прабачэння гэтае прабачэнне павінна адбывацца нефармальна, таму што ў нашай царкве, усходняй царкве, у грэка-каталіцкай, у праваслаўнай царкве усталяваны нават асаблівы чын прабачэння. І гэты чын вельмі часта фармалізуецца, калі людзі незнаёмыя адзін аднаму падыходзяць, просяць прабачэння, кланяюцца, але ў той жа самы момант не маюць патрэбы ў гэтым такого кшталту прабачэння, бо нават не ведаюць адзін аднаго. Гэты чын пастаўлены на тое, каб стымуляваць чалавека толькі папрасіць прабачэння сапраўды ў тых людзей, якіх ён крыўдзіць. І гэтыя людзі вельмі часта нам незнаёмыя. Мы іх крыўдзім, асабліва атрымаўшы доступ да Фэйсбука, да аднакласнікаў, да ВКонтакце. Мы крыўдзім направа і налева цэлыя тысячы людзей, якіх не ведаем. Таму што спосаб іхняга жыцця нам падаецца неправільным, і мы выстаўляем сябе суддзямі гэтых людзей. І ў гэты спосаб таксама Бог сёння заклікае да прымірэння з гэтымі людзьмі, для даравання іхніх правінаў і малітвы за тых, хто нас пакрыўдзіў, таксама ў той самай сферы. Мы пакліканыя папрасіць прабачэння перадусім перад сваімі дзецьмі, перад сваімі жонкамі і мужамі, з якімі вельмі часта таксама ўступаем у канфлікты і нелады і пакідаем адбіткі на іхнім выхаванні, на сваім уласным сумленні, на сваім жыцці. Гэта вельмі важнае, каб кожны, прыехаўшы дадому, папрасіў прабачэння ў свайго дзіцяці, у сваёй жонкі, у свайго мужа. Гэта вельмі важна, каб папрасілі прабачэння з тымі, з кім уступалі ў канфлікт і з кім захоўваецца гэты канфлікт. Дараваць вельмі цяжка, але дараванне вельмі неабходнае. Дараваць вельмі цяжка, асабліва Господу Богу, які бачыць, насколькі мы сапсаваныя. Але Ён доўга церпіць нас, жадае, каб усе мы прыйшлі да разумення праўды і да пакаяння. Тая самая стымуляцыя павінна быць у нас. Усе людзі павінны прыйсці да выпраўлення, да пакаяння і да збаўлення. Мілыя Богу браты і сёстры, прабачце, калі ласка, мне мае правіны, вольныя і міжвольныя, і занядбанні, якія я маю ў сваім уласным жыцці. Хай добры Бог праз мае грахі і правіны не пазбавіць вас усіх ласкі Божай і свайго даравання, І паказвае вам шлях праўдзівы, шлях прабачэння, шлях прымірэння, шлях устрыманасці, шлях самапазнання, шлях посту, які адкрывае нам не проста магчымасць пахваліцца сваёй устрыманасцю ці асаблівай руплівасцю ў малітве, а адкрывае нам таямніцу свае ўласнай душы, якая праз дзесяткі гадоў так і не дасягнула нейкага поступу сапраўды духоўнага, каб бачыць у іншых людзях свайго субрата, свайго таварыша, свайго памочніка у збаўленні, якое мы таксама маем атрымаць праз ягонае прабачэнне. Памолімся, мілыя Богу браты і сёстры, у інтэнцыі, у намеры ўсіх людзей, якія знаходзяцца ў варожасці, каб Бог размякчыў іхнія сэрцы і наблізіў адзін да аднаго. Памолімся, каб пост наш быў прыдатны і Богу мілы, каб ён не аказаўся фармальным і каб ён не прамовіў у рэшце рэшт тое, што некалі прамовіў над габрэйскім народам у Старым Запавеце. Пост, які яму няўгодны, калі мы упакорваем целы свае, а душы сваёй дазваляем прыніжэнне, знявагу іншых людзей, панявольванне іншых людзей і атручванне іхняга жыцця. Памажы, Божа, усім нам. Амін. Скажам усе разам, ад усяе душы, ад усяе думкі нашыя скажам. Госпадзі, змілуйся. Госпадзі, усемагутны Божа айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзі, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых святароў, дыяканаў, манахаў, усіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, за ўсіх раней адышоўшых айцоў, братоў і сёстраў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць у ёй, за тых, што моляцца разам з намі онлайн, за тых, што прасілі нас, недастойных, маліцца за іх, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаем Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Усе верныя яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Госпадзі, змілуйся. Заступіся, зжалься, збавы, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзі, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Твае магутныя ўлады, Табе славу аддавалі Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Мы шатайны спаса, мы шатайны спаса прадстаўляем, прадстаўляем. Святейшего Вселенского Архиерея и Отца нашего Франтишка, Папу Римского, и боголюбного епископа нашего Яна, почестного Отца Визитатора нашего Архимандрита Сергея, почестных святароў, диаконов у Христе всё духовенство и монаство, Его милость короля Филиппа, урад належныя улады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою бельгійскай краіны, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, Богам сцеражоныя народы украінскі, польскі, расейскі, літоўскі і ўсе народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага, дабрачынцаў і заснавальнікаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Господ Бог у валадарстве сваім на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Moge de Heer God in zijn koninkrijk gedenken u allen, christenen van oprecht geloof, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць ангельскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, Твой Усесвяты, добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы, дзверы ў мудрасці, будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святла ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела Духа Святога і Марыі Дзевы, стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і зышоў на неба і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, Якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста і любоў Бога і Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Дзякуем Табе і за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табою стаяць вялікія мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы, кажучы. Святы, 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 Госпадзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы і ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой святы. Святы і ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы ўвесь провід дзеля нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя, бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася: крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое і слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Святая Багародзіца, дапамагай нам. Благословляю Тебе, Богородицу, вечно благословенную и безугонную, Мати Бога нашего, больш годную пошаны за Херувимов и без поравнания больш славную за Серафимов, что заховавши девоцтво родила Бога Слово, Пресную Богородицу Тебе мы возвеличиваем. Насамперш успомні, Госпадзе, свяцейшага Усяленскага Архірэя і Айца нашага Францішка, Папу Рымскага і Багалюбнага епіскапа нашага Яна, і ўсіх праваслаўных епіскапаў, захавай іх для святых Тваіх цэркваў, у міры, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. И всех, и вся. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае і велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. И с Духом Твоим. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Господи, змилуйся. За прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Господи, змилуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Господи, змилуйся. Dat wij bij goed mogen blijven voor alle kwelling, toorn, gevaar en nood, de Heer bidden. Господи, змилуйся. Ondersteun ons, red ons, ontferm je over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Госпадзе, змілуйся. Господи, змилуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, у Госпада просім. Дай нам, Господи. Анёла спакою, вернага настаўніка, апякуна душаў і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Господи. Усяго, што добрае і карыснае для душаў нашых, і міру для свету, у Госпада просім. Дай нам, Господи. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў міры і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Господи. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым, просім. Дай нам, Господи. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддайма. Табе, Господи. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца і казаць. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мир усім. І Твоєму духу. Голови ваші. нашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, Твой Усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Амін. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Без ліку зграшыў я, Госпадзе, прабач мне. Будзьма ўважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях, усклікніце, праведнікі, Госпаду ў радасці, хвала пасуе праведным. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце, браты і сёстры, усе мае правіны, вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам, учынкам, думкаю ці занядбаннем. Вось падыходжу да Хрыста, несмяротнага Уладара і Бога нашага. Святое і пачэснае цела Госпада і Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста даецца мне, святару Яну, для адпушчэння грахоў маіх і жыцця вечнага. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Божы, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое цела і пачэсная кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і учынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім Валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, збагни, якого болю завдає, засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору. як Бог. Навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце, Kommt nader met vreze Gods, met geloof en met liefde. Благословенный той, кто приходит во имя Господняе, Господь Бог и Он явился нам. Тело Христово примите, покоштуйте криницы несмиротности. Тело Христово примите, покоштуйте криницы несмиротности. Тело Христово примите, покоштуйте криницы несмиротности. Тело Христово примите, покоштуйте Слуга Божий, зміцер приймає святое тело и кровь Господа Бога Спаса нашего Иисуса Христа для отпущения грехов за життя вечного. Аминь. Алілуя, алілуя, алілуя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў, immer nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амінь. Хай наші вусни будуть повні хвали Твоєї, Господи, каб напяять славу Твою, бо Ти зробив нас достойними бить удельниками святых Твоих боских, несмяротных и животворчих тайнов. Заховай нас у Твоей святости, каб нам увесь день навучаться Твоей справедливости. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Устаньце. Атрымаўшы боскія святыя ўсячыстыя, несмяротныя, жыватворчыя, нябесныя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Господи, змилуйся. Ondersteun ons, red ons, ontferm je over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Господи, змилуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддаймо. Табе, Господи. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Уладару, дабрадзею душаў і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных тайнаў. Зрабі простым наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай нашае жыццё, кіруй нашымі крокамі, малітвамі і заступніцтвам усяслаўнай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзі, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці царкву Тваю, і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваёй боскай сілай, не пакінь нас, якія спадзяемся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу і ўсім народам свету, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары, ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Ягоная і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся, Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі найчыстае свае Маці, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, архібіскупа Канстантынопальскага, святога вялебнага Бенедыкта Нурсійскага, святога Эўсхемона, епіскапа Лампсакійскага, памяць якіх сёння адзначаем, святой вялебнай Маці нашай Еўфрасінні, ігуменні Полацкай, святаначальніка Кірыла, біскупа Тураўскага, святамучаніка Язафата, архібіскупа Полацкага, святых і праведных Бога айцоў Якіма і Ганны і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Магутны Божа, Уладар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларуссёй, ціхай і ветлай, рассып праменні свае. Мілыя Богу браты і сёстры, віншую вас са святою нядзеляю, нядзеляю, прызначанаю царквою для таго, каб людзі ў асаблівы спосаб шукалі прымірэння адзін з адным. Безумоўна, хрысціяне павінны прымірэння шукаць штодня і штодня шукаць міру і з Богам, і з бліжнімі. І таму гэтая запаведь нават была прамоўленая як запаведь шчасця. Шчаслівыя міратворцы, бо яны назавуцца сынамі Божымі. Людзі, якія нясуць мір, прыміраюцца з іншымі і усталёўваюць мір, называюцца самым Христом Богам шчаслівымі. Ну вось заўтра пачнецца пост. Мы шмат сёння слухалі пісання, паслання. З чаго мы яго пачнём? Ну, мы ўжо не раз яго пачыналі. Пачынаем, што мы мяняем рацыён нашай яды. Першы дзень ямо хто бульбу з алеем, хто без алея, хто суп ні з чымны, хто што. Але не забываем, канешне, і пасварыцца са сваімі дамашнімі у гэты дзень. Не забываем зайсці ў Фейсбук, у сацыяльныя сеткі, абразіць пару десяткаў чалавек. Гэта абавязкова нельга забыцца. Пастарайцеся як мага больш балюча зрабіць іншым людзям, каго ведаеце і каго не ведаеце. Безумоўна, зрабіце так, каб ваш пост запомніўся іншым людзям надоўга. Гэта, безумоўна, вельмі неабходная рэч у хрысціянскім жыцці. Памятайма, мілыя Богу браты і сёстры, што пасціцца трэба так, каб косці ў іншых трашчэлі. Каб праз тыдзень жонка твая не ведала, што табе прыгатовіць, а ты яшчэ і казаў, што яна прыгатавала табе штосьці не тое, не такое постнае, як належала б табе есці. Уставайце рана, яшчэ сонца не ўзыдзе, каб зрабіць шмат такіх учынкаў. І старайцеся безумоўна знаходзіць шмат пацверджання сваёй праваце. Спазнавайце Бога, адкрывайце самога сябе, знаёмцеся з тым прыемным чалавекам, які сядзіць унутры цябе, з тым вялікім падзвіжнікам, не роўні іншым людзям. Гэта, безумоўна, вельмі важная рэч, неабходная кожнаму хрысціяніну. Гэта, канешне, жарт і паўжарт. Царква распачынае пост, усталёўвае па некалькі разоў на дзень чытаць малітву святога Яфрэма Сірына. Малітва вельмі кароткая, але яна утрымоўвае насамрэч усё тое, што чалавек штодня павінен у сабе ажыўляць. Госпадзе і ўладару жыцця майго, духа ленасці, нуды, уладалюбства і марнаслоўя не дай мне. Духа чысціні, цярплівасці і пакоры дай мне, слузе Твайму. Так, Госпадзе, уладару, дай мне бачыць мае правіны і не асуджаць брата майго, бо Ты, Божа, благаславёны на вякі. Царква усталявала гэта чытаць раніцай, у абед і вечарам. Нефармальна, а прачувствуючы, адчуваючы кожнае слово, якое прамаўляецца табою. І тады, безумоўна, чалавек атрымоўвае унутраную сілу для таго, каб сапраўды не нудзіцца ад няма чаго рабіць, не шукаць магчымасці укалоць, укпіць кагосьці, не шукаць улады, упакорвацца перад доляю і перад старэйшымі. Усё гэта вельмі неабходныя рэчы, якія ў посце павінны культывавацца хрысціянінам. Больш чалавеку нічога не патрэбна. Ежа, якой мы будзем устрымоўвацца, яна толькі знешні предлог напомніць нам пра тое, што цела нашае патрабуе абмежавання, што калі яно патрабуе есці, то то яно павінна есці ў меру, а не празмерна. Калі піць, то ізноў жа ў меру, а не празмерна. І калі просіцца ў ложка, ізноў жа ў меру, а не празмерна. Мы, безумоўна, павінны адкрыць для сябе самых сябе. Адкрыць сябе, наколькі мы глыбока аддаліліся ад Бога і ад сапраўдных жаданняў нашага ўласнага духа. Таму што я шматразова, шматгадова паўтараю, што няма чалавека абсалютна злога. Ёсць людзі, якія проста праз недалужнасць сваю, праз зманлівасць гэтага свету не знаходзяць тыя пацявіны, як вызваліцца ад тых ланцугоў, якія скавалі душу і не даюць магчымасці убачыць свой уласны грэх, сваю ўласную правіну і прымушаюць узбуджацца на грахі гэтага свету і іншых людзей. Звычайна мы чытаем малітву, якую я толькі што прамовіў, разам у царкве увечары. Але усталявалася, што ўвечары мы не можам усе збірацца, таму мы чытаем пасля літургіі малітву Ефрема Сірына з зямнымі паклонамі, просячы Бога ажывіць у нашых сэрцах усё тое, што мы зараз у яго папросім. Пасля атрымаеце блаславенне на пост і распачніце яго так, як вам падказвае вашае сумленне. І выбіраючы з двух варыянтаў, якія я вам прамовіў. Першы варыянт, ён звычайны, традыцыйны, які мы вядзем на працягу ўсяго амаль свядомага хрысціянскага жыцця. Это значыць, каемся, плачам, просім прабачэння і праз 3 дні вяртаемся ў тое самае, з чаго пачыналі. Або другі шлях, які прапаноўвае нам Ефрем Сірын, да якога заклікае, шлях сапраўднага хрысціяніна, устрыманага, цярплівага і які спазнае шляхі Божыя у пакоры, у змірэнні, у іншых цнотах, якія вымагае хрысціянская вера ад нас. Памолімся. Госпадзе, і ўладару жыцця майго, духа ленасці, нуды, уладалюбства і марнаслоўя не дай мне. Духа чысціні, цярплівасці і пакоры дай мне, слузе Твайму. Так, Госпадзе, уладару, дай мне бачыць мае правіны і не асуджаць брата майго, бо Ты блаславёны на вякі вякоў. Амін. Божа, ачысці мяне грэшнага і змілуйся нада мною. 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 Госпадзе і ўладару жыцця майго, духа ленасці, нуды, уладалюбства і марнаслоўя не дай мне, духа чысціні, цярплівасці і пакоры дай мне, слузе Твайму. Так, Госпадзе, уладару мой, дай мне бачыць мае правіны і не асуджаць брата майго, бо Ты блаславёны на вякі вякоў. Амін. Мілыя Богу браты і сёстры, нагадваю вам яшчэ, што 28, это чацвёртая нядзеля месяца, па просьбе фламандскай супольнасці я адпраўляю імшу для фламандцаў. Это будзе нядзеля пасля 25 сакавіка, дня беларускай народнай волі, дня волі. І ў гэты дзень мы звычайна молімся ў нядзельны дзень за беларускі народ. Таму пасля імшы а 12 гадзіне. Імша будзе о 10:30, а о 12 будзе малебень за беларускі народ. Прыходзьце, калі ласка, маліцца. 28 у апошнюю нядзелю месяца. У наступную нядзелю літургія ў звычайным рэжыме, постная літургія. Першы тыдзень хай пройдзе у вас пад Божай апекай. Падыходзьце да крыжа святого. Хрыстос пасярод нас. Бачыце? Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Прабачце. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Прабачце. Хрыстос пасярод нас. Christus ist in uns midden. Хрыстос пасярод нас. Christus ist in uns midden.